Вусны часопіс, творчая крыніца натхнення. Старонка першая. Душа яго заўсёды рвецца сюды. 24 чэрвеня спаўняецца 120 год з дня нараджэння Кузьмы Чорнага, аднаго з выдатных прадстаўнікоў беларускай літаратуры, пісьменніка вялікага таленту. Кузьма Чорны – аўтар раманаў «Зямля», «Бацькаўшчына», «Трэцяе пакаленне», «Сястра», «Ідзі, ідзі», «Пошук будучыні», аповесці «Лявон», «Бушмар», «Вясна», «Люба Лук'янская», «Насцечка», «Скіп'еўскі лес», п'ес Безылевічева «Сям'я», «Ірынка», шматлікіх апавяданняў, публіцыстычных і крытычных артыкулаў і многіх іншых твораў. Пісьменнік жыў і гадаваўся ў сяроддзі простых людзей. Усім сваім жыццём і ўсёй сваёй творчасцю ён быў звязаны з гэтымі людзьмі, служыў ім, горача любіў свае родныя мясціны, Цімкавічы. Дзе прайшло маленства, там пачынаецца радзіма. Так пісаў Кузьма Чорны у артыкуле «У імя будучыні» увосень 1941 года. Згадваюцца і словы Гёта, які ў свой час сказаў: «Калі хочаш зразумець паэта, пабывай на яго радзіме». З бацькоўскай зямлёй, з мілымі сэрцу мясцінамі звязаны былі творчыя жыццёвыя памкненні пісьменніка з яго Цімкавічамі і цілкамлянамі, у жыцці якіх, як у кроплі расы, адлюстроўвалася жыццё ўсёй краіны у даваенныя і пасляваенныя часы. У вобразах і характарах яго твораў цімкаўцы пазнавалі сябе, а сам Кузьма Чорны прызнаваўся, што да родных людзей, балючай памяццю аб роднай мясціны, ён цягнуўся ўсё жыццё. Слуцк, Лядна, Гулевічы, Браткава, Комсічы, Піліпавічы, Сіняўка. Усе гэтыя, як і многія іншыя, назвы ў чорнаўскіх творах гучаць сапраўды музыкай, якія ідзе ад самага сэрца, ад душы. Неяк хораша становіцца ад усведамлення, што ён, незабыўны Кузьма Чорны, калісь ішоў гэтымі мясцінамі, каб пазней жа, стаўшы пісьменнікам, перадаць усю вобразнасць гэтую ў сваіх творах. Ды як перадаць? На беразе невялікай рачулкі, якая цякла ў ваколіцах Цімкавіч, любіў пасядзець у засені дрэў Кузьма Чорны. Марыў аб дні заўтрашнім, аб тым, як будуць жыць новыя, трэцяе пакаленні. Памяць гэтую аб пісьменніку дбайна захоўваецца, і вось зноў дата звязана з яго іменем – 120-я гадавіна з дня нараджэння. Кніжная выстава з назвай «Магутны талент», прысвечана яго жыццю і творчасці, аформлена ў нашай бібліятэцы і запрашае ўсіх віртуальных карыстальнікаў на гэтую выставу. Старонка другая. Кузьма Чорны. Лёс стваральніка беларускай псіхалагічнай і філасофскай прозы. У гэты дзень пайшоў з жыцця шмат гадоў пісьменнік, якога часта называюць беларускім Дастаеўскім, празаікам, драматургам, эсеістам Кузьма Чорны. Сапраўднае імя Кузьма Чорнага – Мікалай Карлавіч Рамановскі. Ён нарадзіўся 24 чэрвеня 1900 года на Случчыне ў вёсцы Боркі. Зараз Борна-Валевічы, дзе правёў першых 7 гадоў свайго жыцця. У 1907 годзе яго сям'я пераехала ў фальварак Вінцэнтава, дзе яны працавалі парабкамі. Школ паблізу фальварка не было.
А бацька, будучы пісьменнікам, вельмі хацеў, каб старэйшы сын атрымаў добрую адукацыю. Таму ўжо праз год яны з'язджаюць і селяцца ў мястэчку Цімкавічы, дзе знаходзіцца народнае вучылішча. Мікалай паказаў сябе здольным вучнем, але паступіць у Несвежскую настаўніцкую семінарыю у яго атрымалася толькі праз 2 гады пасля заканчэння вучылішча у 1915 годзе. Дагэтуль ён разам з бацькам працаваў на гаспадарцы. Да часу вучобы ў семінарыі належаць і першыя літаратурныя спробы. У 1920 годзе ён скончыў вучобу, а ў 1922 годзе ўжо выкладаў у Цімкаўскай сямігадовай школе. Але ўжо праз год з'ехаў у Мінск, каб паступіць там, і толькі што адчынены беларускі універсітэт. У гэты час у газеце «Савецкая Беларусь» выходзіць апавяданне Мікалая Рамановскага, падпісанае псеўданімам Кузьма Чорны. Чорным калісьці празвалі яго дзеда, вядомага ў сваёй акрузе майстра сурвэтніка. Старонка 3. Пачатак пісьменніцкай дзейнасці. У снежні 1923 года пісьменнік становіцца сябрам толькі што створанага аб'яднання «Маладняк», што займаецца літаратурнай дзейнасцю. Першыя яго зборнікі апавяданні «Срэбра жыцця» выходзіць ужо праз 2 гады. У 1925 на некаторы час Кузьма Чорны вымушаны кінуць вучобу і з'ехаць у Крым праз хваробу лёгкіх. А вярнуўшыся, ён пачынае працаваць у газеце «Беларуская вёска». З гэтага часу Чорны публікуецца амаль кожны год. У 1926 годзе ён становіцца старшынёй беларускага аб'яднання «Узвышша» і выходзяць адразу 3 яго зборнікі «Па дарозе», «Пачуцці», «Хвоі гавораць». Праз год Кузьма Чорны пачынае пісаць свой першы раман «Сястра», а ў 1928 годзе выходзіць другі яго раман «Зямля». Калі ў 1930 годзе пачалася рэпрэсія, Кузьма Чорны хутчэй выпадкова не страціў працу разам са шматлікімі сваімі сябрамі, якія гэтыя падзеі закранулі. Яму давялося шмат у чым пераглядзець свой творчы падыход. І ў 1931 годзе з'яўляецца раман «Бацькаўшчына», па якому да 40-х гадоў Чорны напісаў некалькі п'ес. У 1934 году так і не скончаны раман «30 год». Кузьма Чорны быў адным з арганізатараў Саюза пісьменнікаў, шмат дапамагаў маладым аўтарам. І апошняя старонка «Арышт і вайна». Рэпрэсіі захліснулі Чорнага толькі у 1938 годзе. Ён быў арыштаваны, але ўжо праз год яго выпусцілі з турмы, калі да ўлады прыйшоў Берыя. Заключэнне падарвала здароўе пісьменніка. Жахі застенкаў сказаліся на псіхалагічным стане, і Кузьма Чорны спяшаецца працягнуць літаратурную працу. Да пачатку Другой сусветнай вайны ён напісаў 3 раманы. Калі пачалася баявыя дзеянні, ён уступіў у армію, але быў перанакіраваны ў групу журналістаў, працаваў у газеце «Раздавім фашысцкую гадзіну». У 1942 годзе Кузьма Чорны разам з сям'ёй апынуўся ў Маскве, дзе працуе ў часопісе «Беларусь», дзе публікуецца пад псеўданімам Максім Алешнік, Артём Чармярыца, Ігнат Булава з-пад Турова і іншымі. У гэты ж год асобнай кнігай выходзяць яго сатырычныя фельетоны. У 1943
44-х годах выходзяць, напэўна, самыя вядомыя раманы Кузьмы Чорнага «Пошук будучыні», «Млечны шлях» і «Вялікі дзень», над якім пісьменнік пачаў працаваць яшчэ на пачатку вайны. Калі ў 1944 годзе быў вызвалены Мінск, Кузьма Чорны вярнуўся на радзіму, дзе жыць яму засталося ўсяго 2 месяцы. 22 лістапада 1944 года Кузьма Чорны памёр ад інсульту і быў пахаваны на вайсковых могілках. Шмат раманаў і аповесцей у пісьменніка засталося няскончанымі. Кузьму Чорнага часта называюць беларускім Дастаеўскім і пачынальнікам беларускай філасофскай і псіхалагічнай прозы. Героі Чорнага, асабліва у сталай яго творчасці, схільныя да самааналізу і рэфлексіі. Увага аўтара засяроджана на характарах і прычынах чалавечых паводзінаў. Кузьма Чорны імкнецца даць сваім героям не толькі вонкавую, але і глыбокую ўнутраную характарыстыку. Ён заўсёды стаіць на баку маральнасці і чалавечнасці, закранае праблемы выхавання, паводзінаў людзей у цяжкі час войнаў і рэпрэсій. І агляд выставы «Магутны талент» заканчваецца наша мерапрыемства для віртуальных карыстальнікаў. Да пабачэння. Дзякуй за ўвагу.